Фотонагода. Фотаграфічныя сустрэчы Марыны Пацюковай. Вітаю вас. Фотонагода на канале Культура. Сёння я, Марына Бацюкова, запрасіла да нас у студыю добравядомую беларускую мастачку, куратара, выкладчыцу, прыгожую жанчыну, якая высабляе вясную росквіт Аксану Аракчееву. Мы з Аксанай пачнем гаворку аб нашым фатаграфічным жыцці з анонса выставы «Прага жыцця» Станіслава Карбановича. Гэта дабрачыннае мерапрыемства, якое ладзіць пасольства Рэспублікі Беларусь у Празе, галерэя «Карас», сумесна з Расійскім цэнтрам навукі і культуры ў Празе і пасольствам Чэшскай Рэспублікі ў Празе, Чэшскай Рэспублікі, Рэспублікі Беларусь і мінскі жаночы клуб жонак паслоў, дыпламатаў і замежных прадстаўнікоў у Рэспубліцы Беларусь таксама падтрымлівае гэтую акцыю. Адкрыццё гэтай выставы адбудзецца ўвесну ў хрустальнай зале галерэі «Карас». І на вернісажы можна будзе ўбачыць фотаздымкі Станіслава Карбановича. Гэта чалавек з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Вы, Аксана, куратар гэтага праекта. І гэта сацыяльны праект. Такіх, мы ведаем, бракуе нашаму сённяшняму грамадству. Ну вот чаму сярод іншых прапаноў вы абралі менавіта гэты праект? Добрый день, Марина. Першая. Я займаюся шмат чым займаюся ў жыцці. Творчасцю, асабліва на першым месцы, конечно, творчасць, але мне, калі выпадае, я магу дапамагчы. Чым атрымліваецца, тым і дапамагаю. І на самой справе з дзецьмі з асаблівасцямі развіцця я года 4, можа 5 пазнаёмілася. Цікавыя людзі, цікавыя дзеці, і з імі шмат што хочацца рабіць, бо яны у іх, чаму я назвала «Прага жыцця» выставу? Потому што ў іх ёсць прага жыцця. У адрозненне ад звычайных дзяцей, людзей, якія, ну, ім толькі вось, напрыклад, я гляджу на сваіх дзетак, якіх я выкладала в школе, ім галоўнае, каб быў камп'ютар і ігры камп'ютарны. А гэты, ну, это ўжо не хлопчык, гэта ўжо малады чалавек, яму 27 год, з ім я пазнаёмілася якраз 4 гады таму. І Станіслав, чым мне он падабаўся, што нягледзячы на тое, што вось у жыцці так атрымалася, ён не вучыўся ў звычайнай школе, ён дома праходзіў школу, і ён такі, ну, не тое, што замкнуты, ён хоча пайсці на кантакт, але ў яго гэта не вельмі атрымоўваецца. Да. І ён адзін на адзін, ён заўсёды з ім цудоўна размаўляць, і на самой справе ён жадаў нешта зрабіць такое ў жыцці, нешта творчасць сваю праявіць. І яго маці купіла яму камеру добрую. Ён прайшоў курсы, скончыў у Саюзе дызайнераў, ёсць такія курсы. Так, ведаем, добрыя курсы. Вядома. І вось ён пачаў фатаграфаваць. І як мы з ім размаўлялі, штосьці вызначыць у яго творчасці, я ўжо лічу, што гэта творчасць, ну, не скажу. Яго хвалюе ўсё. Гэта яго пляменніца, ён яе Сонейка называе, фота падпісана. Гэта прырода, гэта першы сніжок, гэта наш Мінск. Ну, это ж шчыра, правда? Шчыра, ён хоча падзяліцца гэтым. І ён шмат разоў прымаў удзел у розных выставах. У 2012 годзе мы зрабілі яго персанальную выставу з падтрымкай чэшскага пасольства, асабістая Іржы Караса, і жаночага клуба, они нам дапамагалі фінансава. Я таксама прэзентавала сваю кніжку. У тэатру юнага гледача было з імпрэзы, там запрашалі дзетак. Вось. І я вырашыла, што трэба хлопцу развівацца далей. І трэба яго вывесці ўжо з Мінску, щоб ён паглядзеў іншыя краіны. І, конечно ж, ну, так как я люблю і лічу, што самы прыгожы горад пасля Мінска гэта Прага. Вось. І я хацела якраз Прагу і адвесці. Такую магчымасць яму падараваць, паглядзець такі, ну, ўласныя вочы, легендарны горад. Таму што на самой справе столькі, я не назову гэта спонсорамі, гэта людзі, якія дапамагаюць. Столькі шмат у нас добрых людзей, і сярод тых, хто мае нейкія фінансы, мае магчымасць дапамагчы. І я дамовілася з цэнтрам расійскай культуры, дзе будзе праходзіць эта выстава. Яны таксама і жыллём дапамогуць. Дамовілася і з іншымі людзьмі, якія
падтрымалі гэтую ідзею. Мы зараз вот съедем і ў маі адкрываем гэтую выставу. Эта выстава адкрыецца там, і я так ведаю, што ён будзе там здымаць, працаваць, і пасля зноў тут у Мінску вы ўжо пакажаце яго наработкі. Да, конечно. Я думаю, што яму гэта так неабходна, што гэта новы яго нейкія крылы у него зноў появятся, і ён будзе далей працаваць. Ён на самой справе працоўвае, ён і працуе, ён хоча працаваць, і у гэтым дабрачыннай арганізацыі падтрымкі адаптацыі гэтых людзей з рознымі магчымасцямі ёсць такая друкарская як бы установа арт-ідэя, дзе ён займаецца, ён дызайнерам працуе, ён робіць цудоўна. Я заўсёды з імі толькі супрацоўнічаю, бо я падтрымліваю это як бы матэрыяльнае нейкае і даю яму магчымасць творча далей развівацца, як і тут, і так і знайсці сваё месца ў жыцці. Ён вельмі хоча. Ён кажа, ён бы хацеў больш ісці на кантакт, щоб было шмат народу, але зараз ён не трымаецца. Ён адклікаецца на кожную нагоду, і ён з такім задавальненнем, што хтосьці ён патрэбен камусь. Это так цудоўна. Это цудоўна, і калі ёсць магчымасць, мы просто павінны дапамагчы і зрабіць сацыяльныя такія праекты. Это просто гонар для кожнага чалавека, які мае такую магчымасць. Аксана, вот я ведаю, што за апошні час вы, як куратар, мне здаецца, я палічыла 46 выстав вы зрабілі, правда? Да. Ну, на жаль, не так же, не все, не только свои, это 46 выстав. Я куратор у чэшскай амбасадзе. Я куратор не толькі ў чэшскай. Я розныя і для дзетак раблю выставы, і розныя у меня ёсць. Мы сёння крышачку абмяжуем вашыя магчымасці і будзем размаўляць пра фатаграфію. Калі ласка, звернемся до нашай рубрыкі «Фотонагода». І, канешне, у меня ёсць да вас пытанне. Вот як это ўсё ў жыцці у вас пачыналася? Відаць, у дзяцінстве, вы ж з такой творчай сям'і. Я маю на увазе фотоапарат, фотаграфічныя вашы падзеі. І я ведаю, што і вы рабілі сваю асабістую фатаграфічную выставу. Ну, вот пра вашу творчасць, звязаную з фатаграфіяй. Мне здаецца, тыя, хто дзеці майго пакалення, людзі майго пакалення, што ва ўсіх была спачатку, можа, змена, потым фэт у нас быў, потым был, канешне же, зеніт. Вось, это недзе класе 6-7 у меня старэйшая сястрычка калі купіла. Вось, і, канешне же, я за ёй, і усе сценгазеты ў мастацкай вучэльні мы рабілі. І гэта сядзенне ўначы ў ваннай, дзе чырвоны фонарык, это такая таямніца, нейкае такое цуда на твоих вачах. На твоих вачах проявляется нешта там, хімікаліі, это всякие фото. То бывае такія промахи, як купіш зерністую пленку, і она такая зернами, але ж такое атрымліваецца такі эфект цікавы. І, конечно же, вот гэта, і я, творчасць, гэта на першым плане, але я звычайна так пытаюся так само і фотаграфіі творчасць нейкую правіць. Нешта, вот іду, нават вот зараз тэлефончик такі, неякі, але штосьці заўважу, нейкая сасулька такая цудоўная, і яе сфотаграфую. Нейкі такі, заўсёды хочацца гэта спыніць, гэта імгненне цікавае. І вось была выстава, да, калі я першы раз была ў Празе, это был 2010 год, конечно, все спачатку все Карла мост, а наступным годам турыстычна, а пасля супакоілася. І па-першае, я думаю, схожу в знакаміты музей Кампа, у які наши, здаецца, наши турысты не ўсе і мала хто пойдзе, бо ўсё ж таки 16 евро гэта грошы. І я вось менавіта туды пайшла. Скажу ўсім адразу, што можна вакол гэтага будынка, это Савова мельніца была, можна і там шмат скульптуры цікавых рэчаў. І я пафотаграфавала і там, і звонку, і ўнутры, і зверху, там з усіх вакол. І мне здалося, што это вельмі цікава для наших людзей, бо хто-то прыйдзе, хто-то не прыйдзе. І вось была такая выстава сумесна з чэшскай амбасадай у музеі Мінска. Потым я сабе накірунак Вальштейнскі сад. Шмат пра яго чула. І на сабой справе гэта танна, это дарма, можна заходзіць, уваход вольны. Таму ён знаходзіцца, но турыстаў не вядуць туды. Понятно, Святого Віта, там, да, вось, і Вальштейнскі сад, гэта грот незвычайны, гэта цуда. Вось я такія две выставы вось зрабіла. Это вы зрабілі тут? Это ў Мінску, да. У амбасадзе чэшскай і рабіла ў музеі, і ў Полацк вазілі. Да, вазілі, мы там некалькі адразу аб'ядналі іх і вазілі туды. Вось такія былі. Ага, скажыце, калі ласка, а вот туды, у Прагу, вы ж таксама возіце, і фотаграфічныя выставы былі там нашы беларускія?
беларускі, ці пакуль што не? Гэта будзе першае, бо я зараз выставамі пачынаю толькі ездзіць. Я зараз сваю мастацкую везла і везу, а гэта будзе першая фотавыстава, і мне здаецца, што можна рабіць, бо таксама цікава ж паглядзець, як мы. Думаю, што як мы зараз вялікая цікаўнасць да фатаграфічнага мастацтва ў свеце. Так што, я думаю, ўсё наперадзе, і я буду развівацца далей. А я яшчэ узгадала, што тут у Мінску ў 12-м годзе вы паказвалі фотавыставу «Джэбіч» і майстэрня Іржы Караса. Ён вучыўся, так, калі ласка. Раскажу. Гэта сын таксама Іржы Карас малодшы, як мы кажам. Ён скончыў акадэмію кіно, там называецца яна. Ён аператар зараз, але ён цудоўна, конечно же, як аператар, ён ловіць кадр і фотаграфуе, і мы вырашылі з амбасадарам Іржы Карасам старэйшым зрабіць яго выставу. Па-першае, яна складалася з двух выстав. Чэбіч, это той горад, у якім ён жыве, і на які ён глядзіць вачыма не турыста, а як вось там мне вельмі падабалася такая назва адной фатаграфіі «Трусарня». Гэта як быццам нашы хрушчоўкі, гэта таксама яго зацікавіла, што тое, дзе жывуць звычайныя людзі. Конечно, там помнікі архітэктуры, да. Усё это побач, правда? Да, і такое. І у нас такога няма, такога кантрасту, бо там гэта гістарычны горад, занесены ў ЮНЕСКО. Там старажытная сінагога з 12-го года захавалася. І шмат чаго. А другая выстава была, ён за год до таго прыязджаў у Менск, і ён хадзіў па майстэрням нашых знакамітых мастакоў, да, некаторых, на жаль, уже зараз няма. І вось это асобнае. Яго погляд на гэтых мастакоў, як он паглядзеў, як ён убачыў. Он зусім іншы таксама. Ён неяк інакш, як мы. Канешне, это заўсёды цікава, калі такі свежы погляд на тое, да чаго мы ўжо прызвычаіліся. І нашим гледачам вельмі было цікава паглядзець, такі рэзананс быў выдатны. Такая была. І яшчэ яго сын Іржы Караса старэйшы збіраецца ў Мінск яшчэ раз паехаць фотаграфаваць Мінск і зрабіць выставу, можа, якраз і тут, і ў Чэхіі зробім таксама. Цікава, канешне. І яшчэ хацелася запытацца у вас пра выставу Євгена Колчава, якая таксама была, мы яго ведаем больш, можа быць, як скульптара, хаця апошнім часам мы все жывем у Фейсбуку, то мы бачым, да, і пачаліся. Скажу, з чаго пачалося. Першая яго выстава была, это ён скульптура разам з фатаграфіяй. У Акадэміі мастацтваў ёсць галерэя. І вось мы з старым амбасадарам прыйшлі туды, паглядзелі, і так спадабалася, но амбасада маленькая, і там скульптуру не паставіш, і мы вырашылі зрабіць яго выставу асабіста. Вось першая, я лічу, мне здаецца, і Женя са мной згодна, што першая фотавыстава адбылася менавіта ў чэшскай амбасадзе. Потым быў вялікі прыём у Палацы Рэспублікі, таксама там эта выстава была. А вось уже зараз і музей Азгура была. То есть это, я здаецца, это я яго падштурхнула. Не тое, што не крышачку, а даволі-такі сур'ёзны. Ён такі сціплы хлопец, і там гэта... Это удалы. Да, удалы штушок, і зараз ён так уже акрылённы, такі столькі шмат выстаў і фотаздымкаў цудоўных стварае. А вы самі, Аксана, збіраецеся фатаграфаваць і выстаўляць менавіта фатаграфіі? Ну, як чалавек, які займаецца творчасцю, ваш не можа это не захапіць, калі ўвесь свет захапляецца? Не, так я ж заўсёды з фотаапаратам, заўсёды. Я ж еду, у меня ж столькі шмат, у меня нават на моем фейсбуку столькі альбомаў. Чым, што ёсць, усім фатаграфую, бо на самой справе гэта жыццё. Жыццё зафіксаванае, бо карціну трэба пісаць час. А гэта ўсё, і, канешне, я трошкі лічу, што сабе пахвалю, што я трошкі творча гляджу на гэта. Ніяк звычайны. Конечно. Человек мастак, и все жыццё у мастацкім асяродку, конечно. Так што мы будзем чакаць такіх вашых праяў. Ой, добра. І калі ласка, Аксана, вот у нас звычайна ў рубрыцы такая традыцыйнае апошняе пытанне. Што-небудзь пажадайце маладым творцам, фотографам, якія пачынаюць? Я бы пажадала браць прыклад з гэтага хлопчыка, напрыклад. Іх шмат такіх, Станіслава Карбановича, гэта прага жыцця на самой справе. Так, і атрымліваецца, што вось трэба заўсёды імкнуцца хадзіць, усё глядзець, не спыняцца ніколі. Заўсёды трэба пошукі, да, канешне. І мяняць накірунак з партрэта на пейзаж, і тое сё. Заўсёды шукаць сваё. І, канешне, знойдзецца. Галоўнае, щоб это ўсё працягвалася. Цудоўна, вялікі дзякуй. Нагадаю, што сёння ў рубрыцы «Фотанагода» я, Марына Бацюкова і Аксана Аракчеева размаўлялі аб фотамастацтве.
Развітваемся да наступнага аўторка. Прыемнай вам вясны, сябры.